Маштабная мадэрнізацыя закране цэх па вытворчасці цельнамалочнай прадукцыі. У дадзены момант тут вырабляюць малако пастэрызаванае ў літровых пластыкавых бутэльках. У канцы сакавіка сюды пераедзе сучаснае абсталяванне па разліве і упакоўцы стэрылізаваных прадуктаў. Чаканая прадукцыйнасць новай лініі – 6000 упаковак у гадзіну. 31 марта мы планируем останавливаться, часть оборудования будет демонтироваться. Начнем готовить площадку под монтаж нового оборудования. Часть оборудования уже мы получили, часть ожидаем на следующей неделе. После подготовки площадки будем совместно с китайскими партнерами делать монтаж оборудования, пусконаладочные работы, обучение персонала. Існуючае абсталяванне па тэмпературнай апрацоўцы малака заменяць таксама. Як вынік павялічацца тэрміны захоўвання прадукта. Новым стане фармат упакоўкі – тэтрапак аб'ёмам у 500 мл. Папоўніцца і асартымент прадукцыі, стэрылізаваныя вяршкі, коктейлі і канцэнтраванае малако. Любая модернизация влечет за собой издержки. В данном случае мы вынуждены будем приостановить розлив молока пастеризованного вкусного в ПЭТ-бутылке на период с 31 марта по 15 мая. Но, несмотря на это, мы продолжим выпускать молоко пастеризованное в пленке, так что покупатель не останется без нашего вкусного молока. Буйныя праекты рэалізуюцца прадпрыемствамі галіны па ўсёй вобласці. Так, у 2024-м Калінкавіцкі малочны камбінат асвоіў вытворчасць пластыкавай банкі. Мазырскія малочныя прадукты і Мелкавіта пачалі выпускаць хуткарастваральнае сухое малако. Пашыраецца асартымент выпускаемага тварагу і сыру. Мадэрнізацыя, тэхнічнае пераўзбраенне – задача кожнага малакаперапрацоўчага прадпрыемства рэгіёна. Штогадовая праца ў гэтым напрамку дазваляе выпускаць прадукцыю сучаснай упакоўцы, паляпшаць спажывецкія якасці, а таксама захоўваць канкурэнтаздольны статус. Алеся Заяц, Валерый Гапанько з Рахачоўскага раёна.